Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Мы пачалі свой дзень з кубачка цёплага чаю. Раім і вам зрабіць некалькі глыткоў карыснага напою. Духмяны чай дапаможа прачнуцца і падорыць добры настрой на ўвесь дзень. Дакладна вядома, што кубачак чаю можа даць нам адразу 7 вітамінаў. А вітаміны дапамагаюць быць здаровымі і прыгожымі. І яшчэ дапамагаюць шукаць адказы на самыя складаныя пытанні. Уявіце, кожную хвіліну на зямлі выпіваецца 2 мільёны кубачкаў чаю. А я ведаю, што англічане з даўніх часоў роўна ў 5 гадзіне адкладаюць усе свае справы, збіраюцца цёплай кампаніяй і п'юць чай. Калі кажуць 5 o'clock, гэта значыць час выпіць кубачак чаю. Зараз мы дадаем у чай цукар, мёд ці лімон. А доўгі час чайны напой не саладзілі, а дадавалі соль. Дарэчы, у некаторых народаў засталася такая традыцыя. Салёны чай любяць піць манголы, кіргізы, туркмены. А ў нас ёсць традыцыя піць чай з рознымі прысмакамі. А можна піць чай і удзельнічаць у нашай ранішняй віктарыне. Калі ўсе гатовыя, тады паехалі! І нашы пытанні будуць звязаны з чаяваннем. Пытацца пра правілы чаявання мы не будзем. Таму што нашы гледачы і так іх цудоўна ведаюць. А мы просім зараз узгадаць казкі, у якіх вельмі добра апісана чаяванне. Хто ўзгадаў такую казку, не саромцеся, адказвайце. Многія нашы гледачы ведаюць шмат казак, і таму для іх няма ніякай складанасці знайсці адказ на наша пытанне. І нашы гледачы адразу ўзгадалі Алісу з краіны цудаў. У гэтай цудоўнай кніжцы ёсць цэлая глава, прысвечаная незвычайнаму чаяванню. А як жа не ўзгадаць муха-цакатуха? Гэта важная асоба з крыльцамі купіла самавар і запрасіла знаёмых да яе ў госці. А вось што адбылося далей, могуць адказаць толькі тыя, хто чытаў казку Карнея Чуковскага «Муха-цакатуха». А многія нашы гледачы ўзгадалі вядомую казку Алексея Толстого «Залаты ключык» ці прыгоды Бураціна. Адзін з маіх любімых эпізодаў, як Мальвіна частуе Бураціна чаем. Не заўсёды хочацца ўсё рабіць па правілах. Так, і нашым гледачам дазваляем трошкі пагарэзіць. Зараз вы можаце глядзець мульцік, стоячы на адной назе, стоячы на галаве ці лежачы пад коўдрай. І яшчэ можаце піць чай, малако ці нават есці яблык. А мы пакажам для любімых гледачоў мультфільм. Сябры, як вы лічыце, якая жывёла самая хітрая? Вядома, Ліска, ва ўсіх народных казках хітрэй за яе не знайсці. Ды тое ў казках. А як на самой справе? Хто на свеце ўсіх хітрэй? Я лічу, што Ліска і ёсць самая вялікая хітруха, а яшчэ яна цудоўная актрыса. Чаму актрыса? А таму, што ўмее добра прыкінуцца нежывой, ляжыць сабе ціхенька і дыхае вельмі асцярожна. І пры гэтым на драпежніцу ніхто не звяртае ўвагі. Птушкі і звяры ходзяць побач вакол яе. А потым Ліска рэзка ажывае і цап! Ахвяра трапляе у зубы хітрухі. Але не толькі ліса можа пахваліцца прыроднай хітрасцю. Хто яшчэ? Вароны. Я ведаю, што гэта вельмі разумныя птушкі. Напрыклад, вароны Японіі навучыліся карыстацца аўтамабілямі ў сваіх мэтах. Як гэта? Яны атрымалі вадзіцельскія правы? Не, яны прыдумалі адну хітрую справу. Раскажы, што за справа? Пакуль на святлафоры гарыць чырвоны, вароны раскладаюць на дарозе арэхі, а як толькі загараецца зялёны, машыны едуць і расколваюць шкарлупіну арэхаў. Потым, пакуль зноў гарыць чырвоны, вароны збіраюць свой ураджай. Уяўляю сабе хітрай і разумнай варонай. Возьмем арэх. Цяпер праедземся па ім машынкай. І аля-ап, можна частавацца. Толькі, сябры, калі ласка, не паўтарайце гэтак. Няхай гэтыя хітрыкі будуць толькі хітрыкамі вароны. А вось яшчэ адна гісторыя. Дзве вароны навучыліся падманваць сабаку і елі з яго міскі. І як жа ім гэта ўдалося? Адна варона дражніла сабаку, а другая ў гэты час частавалася з міскі. А потым птушкі мяняліся ролямі. Другая дражніла, а першая частавалася. І ці доўга так рабілі птушкі? Дастаткова. Так што сабака стаў вельмі худы, а вось хітрыя разумныя вароны адчувалі сябе найвыдатна. А зараз давайте зробім невялікі перапынак і паглядзім яшчэ адзін мультфільм.
Сябры, якая у вас любимая зимовая забава? Я люблю кататься на лыжах. А я ходить на каток. Фигурное катание – мой любимый зимовый заняток. А я люблю, калі много снегу. Тады можна цудоўна катацца на санках. Хто са мной? Я могу на санках кататься с самого ранку до вечера. І я дачакацца не магу, калі прыйдуць канікулы. Тады можна быць на вуліцы даўжэй і катацца на лыжах, і на санках, і снежныя крэпасці будаваць. Але трэба памятаць правілы зімовай бяспекі. Калі катаешся на санках, трэба добра трымацца, не ехаць цягнічком і не стаяць на шляху, калі санкі імчаць з гары. А ведаеце, адкуль пайшло слова санкі? Откуль? Многія словы вядуць сваю гісторыю з даўніх часоў. І слова санкі пайшло ад старажытнаславянскага слова сань. Як вы лічыце, што яно азначала? Напэўна, гэта слово і значило сані. А вось і не. Старажытнае слова сань азначала змяя. Быць такога не можа. Яшчэ як можа. Вы прыгледзьцеся да следу, які пакідае палоззе. Ну, гэта доўгі роўны след. Ой, і сапраўды быццам змяя. Вось з гэтага і пачалі называць такую зімовую змяю санямі. А мы с задавальненнем катаемся на санках. Галоўнае, каб сёння і ў бліжэйшыя дні было цудоўнае надвор'е. А ведаеце, як самі можна прадсказаць надвор'е? Калі быць уважлівым да наваколля, можна стаць сіноптыкамі. Давайте поспробуем и мы. Што азначае чырыканне вераб'ёў у снежні? Вясёлае чырыканне вераб'ёў азначае хуткую адлігу. А калі спявае гіль? Что гэта значыць? Значыць, чакай снегу і завірухі. А што можа прадказаць зімовы месяц на небе? Гэту прымету я ведаю. Калі вакол месяца можна ўбачыць чырвоны круг ці нават два, чакай моцных маразоў. А калі птушкі садзяцца на самыя верхаліны дрэў, чакай хуткую адлігу. Сябры, сёння, калі вы будете ісці на заняткі, паглядзіце уважліва па баках. Які прагноз надвор'я вы зможаце даць на сёння і бліжэйшыя дні? Нам здаецца, што ён будзе вельмі прыемны. І мы зможам і на санках пакатацца, і на каньках. Толькі не забывайцеся добра апрануцца, каб мароз не укусіў вас за нос і шчочкі. Абавязкова ухутайце свае вушкі і ручкі. І абавязкова папярэдзьце бацькоў, дзе вы будзеце гуляць і калі вернецеся дадому. Будьце уважлівымі і паслухмянымі. І тады зімовая прагулка будзе вясёлай і карыснай. І мы сёння пасля заняткаў усім добраранкам будзем гуляць. Можа, мы сустрэнемся з вамі? А калі не сустрэнемся сёння, абавязкова сустрэнемся заўтра. Усе памятаюць, калі трэба ўключаць добраранак. Роўна ў 7 гадзін раніцы. І яшчэ патрэбна знайсці правільны тэлеканал. Беларусь 3, не пераблытайце. Такім чынам мы чакаем вас заўтра зранку У нашым добраранку! До